лясамі, за 7 рэкамі. Нет. Сёння наша казка будзе аб нашай суседкі, бабулі Дамінікі, якая жыла разам са сваімі сябрамі. Люблю тебе. Мяу, слухай, попугай, калі ты зараз же не скончыш хрипеть і кричать, то я тебе з'ем. Не люблю тебя, бабулька родную. А что тут робится? А нічого тут асаблівага, гаспадыня, толькі выснілася мне, што я з'еў папугая і нават добры смак адчувала. Гэта хлусня. Яна з'есці мяне хацела. А калі будзе обед? Так, обед будзе. Але перш за ўсё я павінна паправіць сваю прычоску. Ніхто з вас нават не заўважыў, якая я сёння прыгожая. Пригожая, пригожая. А хто там? Добрый день, со святом. Добрый дзень. Со святом. Добра, што ты да мяне завітала. Я сёння менавіта займалася прычоскай. Так, мне пасуе. Ведаеш, ты заўсёды прыгожая. А прыходь да мяне на калядні вечар. Усе павінны прыйсці. Калядні вечар. Гэта падзея вартая увагі. Я павінна быць там самай прыгожай. З гэтым табе хіба будзе цяжка. Цяжка? Ведаеш, Аксана, якая жыве насупраць яўрэя, казала, што купіць сабе новую спадніцу. Яна і так прыгожая, а тут яшчэ і новая спадніца. Табе б тоже прыдалося купіць нешта новае. Але дзе ўзяць на гэта грошы? Пенсія-то у нас маленькая. Я пайду тым, што маю. Я не прэтэндую на міс прыгажосці. Вось такія навіны. Ой, гэта цудоўна у цябе жывёлы. Да пабачэння. На пабачэнне. А, у Оксаны будзе новая спадніца. А у мяне што? Як жа я змагу быць там самай прыгожай? Як заўсёды, пайшліце, звяркі. Пайшліце. У той час, калі бабуля разважала над тым, адкуль узяць прыгожае адзенне, мы пойдем у дом яўрэя Яспера, яго жонкі Гільды. Яўрэй Яспер меў вялікую мару, і ён хацеў стаць мільянерам. Был бы я великий пан Б, не шукал бы працы. Тиби-диби-диби-диби-диби-диби-диби-да. Целый день бы тиби-диби-да, тиби-диби-диби-диби-да. Побудовал бы дом найлепший на свете, великий каменный будинок, и лесвиц много было бы им. Одна лесвица вела бы вверх, другая мече вниз, и лесвицу у неба сбудую. Был бы я богатым, тиби-диби-диби-диби-диби-диби-диби-диби-да. Целый день бы тиби-диби-да, тиби-диби-диби-диби-да. Можа, хопіць спяваць? Бярыся за працу. Ведаю я, які ти гандляр. Може, займайся тим, чим умієш. Ой, жонка моя, не верыш мне, але гэтым разам я зраблю шмат грошай. Я нават ведаю, як гэта зрабіць. Толькі дай мне сваё прыгажэнне, хустку,
каралі і сукенку, які я для тебе пошив. Яшчэ чаго? Нічога з гэтага не атрымаецца. Не дам я табе свае самыя прыгожыя рэчы. Ой-ой-ой. Ніякі ой-ой-ой табе не дапамогуць, не дам. Тогда я сам возьму. Скажи до меня, господа, я тебе оборотну. Адкуль жа ўзяць грошы на рэчы? І хто мне іх прадасць? Цікава. Хто там? Добрый день, мои соседи. Добрый день. Это я. Давай свидимся в базар. Добрый день. Што цябе сюды прывяло? Ой-ой-ой, вы сегодня пригоже выглядаете. Сапраўды? Ты так лічыш, сусед? Я вось сёння займалася прычоскай. Але шкада, што не маю убрання на калядні вечар. Ой-ой-ой, такая модная кабета, як вы, повинна иметь самые модные строи. Самое найпрыгажэйшае. Сапраўды, а Аксана казала, што купіць сабе новую спадніцу. Яна і так прыгожая, а тут і новая спадніца. Ой-ой-ой, сапраўды бяда. Але я вось маю прыгожыя каралі, толькі зараз ад ювеліра. Примерьте, калі ласка. Прыгожая. Браво, браво. А яшчэ я маю прыгожую сукенку. З гэтымі адзеннямі будзе самай прыгожай на калядным вечары. С гэтымі адзеннями вы будете королевой. Ах, я каралева. Усё гэта цудоўна, але я не маю грошей на гэтыя рэчы. Ой-ой-ой, гэта не бяда. Але, можа, вы што-небудзь іншае узамен дадзіце? Что? А гэты коцік ваш? Мой, і ён вельмі прыемна лашыцца каля ног. А папугай на што здатны? Ён умее казаць «люблю цябе». Ой-ой-ой, так мала. Ой-ой-ой, вельмі мало, вельмі мало. Як гэта мала? Ой-ой-ой, добра. За каралей я беру котика. Што? За хустку і сукенку папугая. Але гэта мае сябры, я іх не аддам. Та ти... Отдавай мої речі, зараз пойду до Оксані і передам їй. Отдай, бо інакше не будеш модная. Да, Оксаны. Бабуля, не продавай нас! Бабуля, мы же твои сябры! Бабуля! Так для вас будзе лепш. Але рэчы прыгожыя. Пройшло трохи часу. Бабуля сидит смутно в своем домку. Ее уже не тешат ані каралі, ані хустка, ані сукенка. Оживая себе, теперь самотной и пригнешенной. Ужо на гляд ей расхотелось есть. А як успомнила, что раскою зараз придется сустракать в доме одной и без сябров, расплакалась. А на Витебском базаре життя было вельми цікавым и насыщенным. Купляйте, купляйте! Самые найпрыгажэйшие зярки! Купляйте, купляйте! Лепший подарунок! Купляйте, купляйте! Слушайте, соправный оркестр, купляйте! Мам, купи мне котика. Не, ён хворы і смутны. Не, ён не хворый, ён не смутный, ён ласкается, ён Мурчи! Мурчи, мурчи, кот! Мам, якая гэта коза неветлівая. Маеш рацыю, пойдзем далей. Купляйте, купляйте, лучший подарунок. Купляйте. Покажи мне попугая. Во, глядите, ён може казаць люблю табе. Кажи. Сам гляди на його, Яурей. Ён не розмовляє. Ну, розмовляє. Ну,
кажи. Кажи. Ха-ха-ха. Лепше я куплю для невесты 5 стенок. Що ви робите, звірки? Із-за вас Що я ви не маю робите? ніякого ганду. Купляйте, Купляйте, подойдите, баню, купите. Покажите мне котика, коли ласка. Во, поглядите, ён ласковый, ён ласкает каток, ён мурчит их сопрано оркестр. Мурчишь, вот, я тебе зараз рогами штурхну. Ой, какой агрессивный. Забирай его обратно. Дорогие гости, віншуємо вас з Рождеством і Новим годом. А зараз в подарунок ми зіграємо вам нашу пісню. Що ви робите, звірки? Що ви робите? За вас я не маю Ніякого гандлю, ніякого А гандлю. ти казав, ти вовсе не допомагала, а могла і розвеселить. Это я виновата. А может, это ты гандлевать не умеешь? Сама ти нічого не Я вмієш. тебе зараз рогами штурхну. Прячь отсюда, прячь! Шесть! Прячь! Калі Яспер яго наказав, былі варшыя таго, што іхні гандаль не жыў так, як ім было трэба, да плачучай і самотнай бабулі прыбыў незвычайны госць. Чому ж я така дурная? Продала своїх сябров за гэтыя рэчы. А ты хто такі? Я анял з неба і прийшов допомогти тобі. Мне уже ніхто не дапаможа, бо я продала своїх сябров за гэтыя рэчы. Ведь плакать. Бог бачить твої сльози і прислав мене до тебе, щоб я тобі допомог. А Бог мяне выбачыў? Так вибачив. А зараз запакуй каралі, хустку і сукенки, і аднясі їх на базар до Яўрэя. А ён мне прадасць моих сяброў? Калі ти щиро шкодуєш, то все буде добре. Пойдем. Пойдзе. Добрый день, Яўрэй. Який ён добрий, твої На что звірки не ні на гад, що твої не звірки? здатні. Ти ошукала мене. Ты ошукала моего господара. Я ошукала Яўрэя? Да, ти Да, ты ошукала ошукала мене. моего господара. Я Гэта немагчыма. Але я маю да цябе добрую прапанову. Я звяртаю табе гэтыя рэчы, а ты звяртаеш мне маіх сяброў. Дзе ты іх ужо схаваў? Я запер їх у клетці, вось там. Мені що додати. Может быть, ты нечто сапсовала? Дадаць нешта трэба. Я нічога не сапсавала, абменьваемся. Что ж робить? Обмениваемся. Пойдем до дому, и ты все вернешь жонцу. Ну як ганда? Я нічого не нагандлявав і вертаю твої речі тобі. Вертаешь? Ты дурак, сколько дурак. Тебе твоя коса, а Бог подумает. В доме Яўрэя Яспера
відбувалася гаряча дискусія об тим, хто дурень, а хто розумний. А у той же час бабуля вернулась додому з муркаючим котом і попугаєм, який увесь час повторяв «Я люблю тебе, я люблю тебе». Усі були вельми щасливі. Нарешті знайшло росло. Бабуля вернулася у тою, що мела, і пішла разом з улюбленими зверками на коляд до своєї сусідки Вікти. Со святом, со святом, со святом. Сусідка, як ти сьогодні пригожо виглядаєш? Це правда? Але ж я нічого нового не обранула. У мене ось нова спідниця. Але що з того? Ось ти така щаслива, прем'яниста. Так, ви про мене щастя. Я щаслива, бо Бог народився. І це свято я зустрічаю разом со своїми сябрами. У гэтым сутнасць прыгожай таямніцы. Узаемная любоў, якую выпраменьвае чалавек. Так, маєш рацію, Оксана. Любоў і сябры больш вартыя за ўсе скарбы свету. Глядзіце, гості прийшли. Радуйся, уся земля, земля, славна рождение Христа, Христа. Веселая нам новина, родила нам Бога Сына Мария, Мария, Мария. Веселая нам новина, родила нам Бога Сына Мария, Мария, Мария. Можна, співайте, гуляйте, ковбасу заробляйте. Пришел Иисус вышний день, пришли, там все были, веселая нам новина, родила нам Бога Сына Мария, Мария, Мария. Веселая нам новина, родила нам Бога Сына Мария, Мария, Мария. А мы ж были у лозе, да поймали козу на одной нозе, пока другую пришили, да к вам яе привели. А то треба, каб вы добрые дары дали. А ну, коза не ленися, господыне поклонися. Клядин, клядин, коротенький кожушок, дайте пирожок, а наверх колбасу, а то хату разнесу. Господинушка маленька, нашей козе не шмат треб, да кусок сала, как коза устала. Давай на роженьки, по 2 пироженки. На хвосточек приложи колбасы шматочек. Вот где коза ходит, Там жито ходит, где коза рогом, там жито стогом, где коза ногой, там жито копой, где коза хвостом, там жито кустом. Святкуем колядки, ловите зернятки. Ловите рукой, как добрый был настрой. Как добро грело солнце, богато было у коморцы. Здоровы бывайте, нас не забывайте. коза у нас, коза у нас. Как добре Рождество справить, треба з козой затанчить.
Ідемо. За третє місце у конкурсі батлеїк узнагароджується парафія Святого Антонія, город Витебск. І, конечно, коштовний приз за третє місце. Осторожно, осторожно, хлопчики, не порвите приз.